Оказывается, что прыкладна 4-5% беларусаў па дадзеных 2021 года, это даследаванне праводзіла адна з букмерскіх кантораў, оказывается, гуляюць у азартныя гульні, у казино менавіта. Гэта можа быць 450 тысяч чалавек, ці насамрэч нават больш. Ну, насамрэч, конечно, больш, таму што, конечно, есть людзі, якія гуляюць у замежнае онлайн-казино, і невядома, як іх можна адсачыць. Таму што, па-першае, гэта больш. Па-другое, калі мы кажам 4-5%, то гэта, конечно, ілюзія, таму што мы павінны выключыць з базы падлеткаў до 18 гадоў, павінны выключыць, напэўна, пенсіянераў. Ну, я не магу себе ўявіць пенсіянера, які гуляе онлайн-гульні. Напэўна, яны ёсць, але вельмі невялікі адсотак. І, напэўна, звычайны гулец онлайн-гульню гэта ўсё ж таки мужчына. И когда мы себе расскажем, что у нас есть дорослый мужчина, то их всего в Украине 2,5 миллиона. И вот от этих 2,5 миллионов 455 тысяч – это амаль 20%. То это амаль кожны пяты. Конечно, со всеми этими умовностями, магчыма, это будет кожны шосты. Але это з'ява и великая з'ява. Ну так, и разом с тем есть люди, которые просто просят, каб их не пускали ў казино, звяртаюцца нават у адпаведнае міністэрства. Вядома, што 54 тысячи беларусаў, 74, больш, да? 74 тысячи. Тым не менш, кажуць, што рэкламы вельмі шмат у Беларусі, яна вельмі раздражняльная, больш нават раздражняльная, чым рэклама алкаголю. Яго больш спажываюць. Так, і тут вот чалавек звярнуўся, беларус, у ажно 3 міністэрствы, каб Марх прыглядзеўся да этой сітуацыі, а прапаганда кажа, куды ты лезеш? Спадар Александр, што, на ваш погляд, тут адбылося ў этой сітуацыі? Ну, адбылося наступнае, калі чалавек скардзіцца на тое, што ў яго там, не ведаю, нехта ў ліфце там падпаліў гэтыя кнопкі, трэба пачыніць, зрабіць новае, ці нешта зрабіць у яго каля пад'езда, то зразумела, тут усё нармальна. Але калі чалавек прапануе змяніць правіла гульні ў цэлай галіне, тым больш у галіне, якая вельмі прыбытковая, за кошт падаткаў дзяржава зарабатывае больш за 300 мільёнаў рублёў штогод. І гэта азначае, што гэты чалавек прапануе скасаваць некую суму з гэтых, то бок нанесці шкоду дзяржаве. І калі чалавек прапаноўвае нейкія змены агулам у галіне, то, конечно, ён становіцца ворагам дзяржавы. Але што я павінен заўважыць, я таксама падтрымліваю увогуле запрэт, забарону на рекламу і такія, знаеце, на знешнюю рекламу ў казино. Чаму? Таму што уявіць себе дзіцё ці падлетка. Зразумела, што дарослы чалавек можа рабіць сваім жыццём тое, што ён лічыць сапраўдным. Можа, гэта ягоная справа. Але уявіць себе дзіцё ці падлетка, які едзе ў аўтобусе міма гэтага казино і бачыць, вось вельмі сумная школа, вось вельмі такі сціплы інстытут. І побач буйныя агні, там прыгожыя людзі, такія дарагія машыны. І што гэта? Казино. І калі ён бачыць вось гэта, то ён зразумела, што ў яго адкладаецца ў галаве, што вось гэта добра. А вось там вельмі сумна. Таму я, конечно, забараніў бы рэкламу казино і прапанаваў бы зрабіць вельмі сціплыя выходы гэта казино недзе са двара, каб гэта не было заўважна дзецям, падлеткам. Александр, тут ёсць адзін вельмі цікавы момант, што міністэрствы сталі, па сутнасці, на бок грамадзяніна, а прапагандыст, который, цікава яшчэ, каго менавіта абслугоўвае, кажа, не лезь, куды ця не прасілі. Вось гэты момант, ён пра што сведчыць? Прапагандыст на баку Лукашэнкі. Лукашенко калісьці вырашыў. У Расіі забаранілі казино, а ў нас будзе Гонконг. Не ведаю, Сінгапур. Лас-Вегас. Лас-Вегас будзе нармальны беларускі Лас-Вегас. І вы ж ведаеце, што з Масквы лёталі бясплатныя рэйсы, дзе сустракалі, прывозілі наўпрост да казино, да гатэляў, каб людзі расійцы, якія прызвычаіліся гуляць казино, гулялі бы менавіта ў Мінску. Мінск перарабіўся тады ў Лас-Вегас. І гэта было рашэнне Лукашэнкі. І, канешне, нашы прапагандысты ў выглядзе мукавозчыка ці іншых, яны на баку Лукашэнкі, які калісьці прыняў гэта рашэнне, што мы будзем зарабляць і так, як такі, ведаеце, гэта імператор. Грошы не пахнуць, не смярдзяць. Не смярдзяць. І таму прапагандысты абараняюць менавіта гэтую пазіцыю. Яна супраць грамадзян. Звычайных грамадзян. Разам з тым, бачым, што паколькі ў Расіі казино забароненае, то ў Беларусі вось цэлы рай стварылі для расійскіх бізнэсоўцаў.
большасць онлайн-казино это людзі, якія паходзяць з Расіі. Пры гэтым беларускіх бізнэсоўцаў гэты бізнес не вельмі цікавіць, што атрымоўваецца. Ну, вы ведаеце, калі быў уваход гэты бізнес, то, канешне, быў вялікі ўплыў расейцаў, яны прыйшлі, гэта такія самыя працэсы, як на Валдберес ці вось іншых месцах, дзе можна было прыйсці з буйнымі грашыма і адразу вырашыць пытанне. Не тое, каб беларускіх прадпрымальнікаў гэта не цікавіла. Яны былі побач з Лукашэнкай, нехта нешта атрымаў. Але ўвогуле, прыйшлі расейцы, купілі за расійскімі грашыма. І зараз, канешне, на 2/3 гэта цалкам расійскі бізнес. Не шмат людзей, там каля 10, магчыма, кампаній, ёсць буйныя кампаніі, то бок гэта бізнес-адзінак, якія маюць напростовую магчымасць прыйсці ці пазваніць да Лукашэнкі, да сыноў, хутчэй, Лукашэнкі і вырашыць свае пытанні. Я, до речі, быў у Лас-Вегасе, іграў у казино, прайграў 200, выйграў $54. І між тым, глядзіце, у мяне не было такого ўражання, што абсалютная большасць людзей, якіх я бачу у Лас-Вегасе, гэта не амерыканцы. Мне было ўражанне, што грамадзяне сваёй краіны гуляюць. У нас жа, калі мы глядзім, накіравана на расійскіх наварышаў, невядома, крымінальныя ці некрымінальныя. Тое ж самае мы бачым, напрыклад, з паляваннем, калі багатыя замежнікі могуць купіць і здаровых, у абыход закона, здаровых зуброў, мядзведзяў, рысяў, таксама пастраляць абсалютна спакойна. У нас таксама расказваюць, як публічна, пра то, што арабскім шэйхам аддаюць цэлыя заказнікі, угоддзі, калі ласка, можаце разводзіць аленяў, страляць. У нас вось Прыпяць пакуль не высохла, десяткамі кіламетраў абгароджвалі для кацераў, для браканьерскіх сетак, для багатых людзей, хто па-за Беларусю. Нема такого ўражання, ці это толькі ў мне такое ўражанне, што у нас вся Беларусь, она як бы на продаж камусьці не з Беларусі. Вы ведаеце, гэта азначае што? Што ў Беларусі няма шмат багатых людзей, і іх не магло стаць шмат, таму што Лукашенко ўяўляе сябе краіну як сваю маёмасць. Гэта яго маёмасць. І гэта ён прадае рэкі, прадае лясы, прадае зуброў тым людзям, якія могуць за гэта заплаціць, і гэта, зразумела, не Беларусі. Халопам ён нічога не прадае. Ці выстаўлена Беларусь цалкам на продаж? Мы ведаем, што мас ніхто не прадае калійныя руднікі. А вось такія рэчы, канешне. І, канешне, калі мы вяртаемся да справы з казино, то, канешне, гэта было для першую чаргу не толькі для расейцаў, але для масквічоў, для іх, для людзей, якія там шмат зарабляюць, і якія прыязджалі адпачываць у ціхую спакойную Беларусь. Таму ў гэтым сэнсе, канешне, Беларусь на продаж от асобы Лукашенко. Толькі от асобы Лукашенко я не ведаю, калі правесці рэферэндум у Беларусі, то як бы выказаліся беларусы наконт таго, ці жадаюць яны прадаваць гэтых самых зуброў, ці жадаюць яны, каб прыязджалі расійцы і гулялі ў казино, нягледзячы на тое, колькі грошай яны аставляюць у Беларусі у бюджэт. Я лічу, што вынікі такога рэферэндума былі бы не на карысць Лукашэнкі. Нават можна пайсці на ніжэйшы ўзровень, калі беларусы не могуць запісацца ў айчынныя санаторыі, у дамы адпачынкаў, дзе, па-першае, кошты велізарныя, па-другое, за год наперад распрададзены тым жа расейцам, там все месцы занятыя. Між тым, ёсць важнае пытанне эканамічнага характару. Там наконт радовішчаў калійных, дарэчы, Лукашенко перыядычна спрабаваў. То амерыканцам, то расейцам беларускалі, і з мазам была падобная гісторыя. Між тым, ёсць такое пытанне інвестыцыі. Прыцягнуць інвестараў замежных багатых, в прынцыпе, я не ведаю, у якой краіне пра гэта кажуць, што гэта дрэнна. У беларускай сітуацыі гэта мы можам называць пошукам інвестараў багатых? Як гэта выглядаць? Як павінна выглядаць нармальная, здаровага чалавека інвестыцыя? Тут у нас сітуацыя становішча такое. За мінулы год было 57 мільярдаў інвестыцыяў цалкам Беларусь, і большасць з іх гэта былі інвестыцыі прыватнага беларускага бізнеса. Гэта не былі інвестыцыі дзяржавы. Гэта людзі, якія працуюць у Беларусі, рэінвеставалі свой прыбытак. 38% гэта было інвестыцыі дзяржавы, толькі 6% былі замежныя інвестыцыі, але якія замежныя інвестыцыі? 80% з гэтых гэта расейцы, а далей гэта Кіпр і ОАВ, якія зноў расейцы, не кіпрыоты. Не кіпрыоты інвестуюць у Беларусь з Кіпра, гэта расейцы і Беларусі. То бок у нас няма замежных інвестыцыяў амаль за межамі расейцаў. Якія інвестыцыі нам патрэбны? Нам не патрэбны грошы. Беларусі не патрэбны інвестыцыі ў выглядзе грошай. Нам патрэбны тэхналогіі, нам патрэбны сучасныя тэхналогіі, сучасныя веды, і нам патрэбна было б, каб прыйшоў да Беларусі не Джылі, не ведаю, Тэсла, каб прыйшла да Беларусі. Альбо Форд, который прыходзіў і калісьці сышоў. Таму справа не ў грошах, справа не ў тым, колькі грошай прынясе
арабскі шэйх, аб якіх заўсёды марыць Лукашенко, ці расійскі алігарх. Справа ў тым, колькі ён прынясе нам карысці ў выглядзе новых ведаў, тэхналогіяў, развіцця нашых інжынерных цэнтраў, і такія кампаніі, якія маглі бы рухаць Беларусь наперад, яны ввогуле не глядзяць на Беларусь. Чаму? Таму што там не працуюць суды, таму што там больш за 1000 было, зараз менш за 1000 афіцыйна палітзняволеных, таму што не працуюць цалкам дзяржаўныя сістэмы, і яны не ідуць да Беларусі. І ў гэтым праблема, а не ў тым, што не хапае грошай. Так, а колькі было прыкладаў, калі дзяржава аджымала, кажучы, вось так, бізнес у замежных інвестараў, у тым ліку, яны пра гэта шкадавалі. Разам з тым, калі мы кажам пра казіно, у шмат якіх краінах дзейнасць гэтых структураў абмежаваная альбо ўвогуле забароненая. На ваш погляд, вот як дзяржава, нармальная, в прынцыпе, дзяржава, мусіла б рэгуляваць гэты бізнес у Беларусі? Ну, першае, канешне, гэта падаткі, таму што гэта вельмі прыбытковы бізнес, і калі з 800 мільёнаў рублёў, якія прайграюць беларусы ў казіно, дзяржава атрымлівае толькі 300 мільёнаў, то, напэўна, гэта падаткаабкладанне магло б быць вышэйшым, мы маглі бы атрымліваць больш. Па-другое, то, аб чым мы кажам сёння, гэта, канешне, забарона рэкламы, забарона знешніх нейкіх рэчай. Чаму? Таму што гэта небяспечны для чалавека, для псіхікі бізнес. І, канешне, калі ты жадаеш ім карыстацца, то ты павінен прыкласць нейкі намагання, каб дайсці да гэтага месца, і таксама ў інтэрнэце. Не можа быць свабоднай рэкламы ў інтэрнэце, не можа быць нейкі такіх умоў, калі ты ў 2 кліка маеш магчымасць уже гуляць. Таму, канешне, на гэтым можна зарабляць. Вольны, сталы чалавек можа рабіць выгляд і рабіць свой выбар і гуляць, але павінна быць шмат абмежаванняў і не павінна быць такой адкрытай рэкламы, таму што, канешне, гэта небяспечна. Справа зноў, як і з інвестыцыямі, не ў тых грашах, якія мы зарабляем, а ў бяспекі і псіхічным здароўю нацыі. Разам з тым, ось ёсць нейкая пагроза для іншых інстытутаў, бо ведаем, што букмерскія канторы дастаткова прыбыльны бізнес, як мы тут адзначаем, маюць шмат грошай, яны могуць укласці і выкупіць цэлую футбольную каманду, як МЛ Віцебска это зрабілі, так, і потым гэтая каманда выйграе чэмпіянат Беларусі. Спадар Александр, вот ёсць, можа быць, для іх нейкія маглі быць абмежаванні для, безумоўна, саміх букмерскіх кантораў. Як вы это бачыце? Ну, я не бачу ў гэтым сэнса, таму што вось ваш прыклад МЛ, які цалкам фінансаваўся за кошт прыбыткаў ад букмекерскага бізнеса, гэта добры прыклад, калі грошы засталіся ў Беларусі, калі гэтыя грошы атрымліваюць беларускія гульцы, калі гэта быў цалкам незалежны клуб, які выйграў чэмпіянат Беларусі. Я больш быў рады таму, што не выйграл Дынамо Мінск, які цалкам дзяржаўна фінансуецца за кошт бюджэта і за кошт людзей. Таму гэта станоўчы прыклад. Я бы не рабіў тут нейкіх абмежаванняў, калі людзі укладаюць такія заробленыя не вельмі такім этычным чынам грошы, але укладаюць іх у Беларусь. Я бы рабіў бы абмежаванне на вывад гэтых грошай з Беларусі, таму што гэта, грошы, гэтыя людзі не стварылі нічога. Яны зарабілі на вось такой залежнасці беларусаў, а тое, што іх трэба аставляць Беларусі, мне падаецца, гэта нармальна. Вось наконт таго, што там грошы не пахнуць, мы сёння згадвалі, і тое ж самае можна і шырэй пра інвестыцыі і канкрэтна пра казіно сказаць. А можа, праблема ў тым у паходжанні гэтых казіно, то бок, умоўна кажучы, каб это былі не расійскія казіно, не расійскія канторы, а якія-небудзь іншыя з якіх-небудзь іншых краін, пытанне, канешне, ці яны прыйдуць. Але чыста тэарэтычна, ці гэта бы неяк развязвала праблемы, якія нясе разам з прыбыткамі гульнявы бізнес? Ну, ведаеце, у гэтым сэнсе я не бачу магчымасці, вось, калі прыйшоў бы нейкі вытворца, Форд, зразумела, што гэта было б лепш для Беларусі, да? А вось якую новую якасць, якія новыя веды, якія новыя умовы ў справе казіно можа прынесці інвестор з іншай краіны, я не магу себе уявіць. Поэтому я не казаў бы аб тым, што менавіта ў гэтай галіне дрэнна, што гэта расійцы. Тут і расійцы, і кітайцы, і палякі, і англічане былі бы розныя. Тут цалкам уплыў расійцаў цалкам на беларускую эканоміку небяспечны. І толькі з гэтага боку мы павінны казаць, што нам бы не трэба было б, каб 80% у некай асобнай галіне валодалі расійцы. У гэтым сэнсе трэба было б абмяжоўваць, но не з пункту гледжання некай якасці паслугі.
Ну, умоўна кажучы, з Трампам Лукашенко ж перыядычна сустракаецца і за Трамп-тауэр Мінску. за чарговы укол Азімпіка пабудаваць міні-Лас-Вегас в раёне Радашковічаў. Ну, в этом сэнсе цалкам падтрымліваю. Ведаеце, нягледзячы на неэтычнасць паводзін Трампа, але чым больш удзел ЗША ў Беларусі, тым менш уплыў расейцаў. Таму няхай будзе Трамп-тау Радашковічах, но калі будзе нейкі рэферэндум, напэўна, наша студія будзе толькі за. Спадар Александр, калі ўсё ж такі ну, не абмяжоўваць гэтую рэкламу гэтага казіно, ці будзе, на ваш погляд, расці колькасць беларусаў, залежных ад азартных гульняў? Ну, ведаеце, мы бачым, што гэта адносна новая з'ява. Адносна новая з'ява онлайн-гульні. Зразумела, што адносна, што ім уже гадоў 5, але мы бачым, як хутка они рухаюцца, які ўплыў аказваюць замежнае казіно. А ў сэнсе рэкламы, як шмат гэта рэкламы ў Беларусі. Прыклады, калі рэклама, ну, ведаеце, нейкіх гульнявых сервісаў на нацыянальнай бібліятэкі, ну, гэта зноў скажу тое самае слово, гэта не этычна, і гэта азначае, што людзі, добрыя маркетолагі, якія з гэтым працуюць, жадаюць улезць у галаву кожнага беларуса. Ну, ведаеце, мы разумеем, што палова беларусаў маюць залежнасць алкагольную. І, напэўна, палова беларусаў имеюць нейкую схільнасць да таго, каб упадаць нейкія залежнасці. Таму, канешне, я бы сказаў аб том, што гэта небяспечна, і паступова можа расці гэтая доля беларусаў, якія гуляюць у онлайн-гульні, у тым ліку і ў казіно, тым больш, што краіна ў дэпрэсіі, а ў такія часы заўсёды іх колькасць расце.